Праект «Жывая спадчына» – праграма пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 2 жніўня 2016 года ў спіс нематэрыяльнай культуры трапіў абрад перанос міхайлаўскай свячы. Штогод у адзін і той жа дзень, 21 лістапада, міхайлаўскую свячу пераносяць у аграгарадку Вяляцічы. Пасёлак знаходзіцца недалёка ад Барысава. Праўда, мясцовыя жыхары пераносяць не свячу, а ікону архангела Міхаіла, галоўнага сярод усіх астатніх анёлаў, серафімаў і херувімаў. Пераносяць абраз з хаты ў хату, пакідаючы яго там на год. Дзея адбываецца вось ужо амаль 60 гадоў запар. Спыняўся абрад толькі падчас вайны. У канцы 40-х мясцовы жыхар па імені адной з версій Цімох, а па другой Баніфацый, перадаў свячу свайму суседу Міхаілу Понтаву, такім чынам аднавіўшы традыцыю. Абрад міхайлаўская свяча мужчынскі, таму ікона захоўвалася ў Баніфацыя, а потым перайшла таксама мужчыне. Але з цягам часу свячу падхапілі жанчыны. Адна з іх – Ніна Кузьмінічна Коба. Сёння яна – адна з апошніх носьбіткаў абраду, якая ў свае 90 гадоў добра памятае тыя часы. Один дзядок после войны объявил такое, что давайте будем носить икону по нашему поселку, чтобы не было войны, чтобы было тихо. Это так придумал неграмотный человек. Не здзіўляйцеся, што Ніна Кузьмінічна успамінае нейкія пасёлкі. Менавіта так мясцовыя жыхары падзялялі аграгарадок Вяляцічы геаграфічна. Вёска ў яе сучасным выглядзе сфарміравалася ў 20-е гады мінулага стагоддзя, калі савецкая ўлада прымушала сялян з навакольных хутароў перасяляцца і аб'ядноўвацца ў калгас. Тады ж і склалася 12 аб'яднаных пасёлкаў. Ніна Кузьмінічна жыве на вуліцы Цэнтральная, то бок у 8-м пасёлку, і кажа, што толькі тут і нідзе болей пераносілі міхайлаўскую свячу. Я замуж вышла ў гэты дом у 56-м году. И у нас вот тут через 3 хаты была икона в тое время. Ее уже носили. Это там же много уже людей. И все брали. Никто не пропускал. И потом и к нам пришла она уже. Мы брали ее. Вот через 4 года мы взяли ее. Ніна Кузьмінічна Коба ў свае 90 гадоў прыняла вельмі адказнае рашэнне – узяць сёлета ікону да сябе. Гэта будзе ўжо 5-й раз, калі архістратыг Міхаіл на год застанецца ў яе хаце. Жанчына расказвае, што за савецкім часам абрад у Вяляцічах таксама праходзіў, але позна вечарам. Акрамя таго, веруючыя жыхары вёскі на працягу года прыходзілі ў тую хату, дзе знаходзілася свяча з іконай, каб асвяціць Пасху або нават пахрысціць дзяцей. Такім чынам, усё роўна людзі цягнуліся да Бога, нават у часы атэізму. А когда к нам приходила, еще мой сын был, что он не болел, это предпоследний раз. Ну, я кажу, Саша, давай-ка мы ее почистим. Дуженейка она такая толстая уже, это уже полвека ходит и больше даже. Там деревянные такие штырчики, и он повыбивал их. Мы открыли ее, это стекло. Я его вымыла, стекло, это все. А что делать с иконкой? Каким-то маслом церковным промазала я ее трошки так. Думаю, как ее же не спортить. У Вяляцічах шмат цікавых, а галоўнае цікаўных жыхароў. Адна з іх – Валянціна Адамаўна Вайтовіч, у былым настаўнік гісторыі і сакратар партыйнай арганізацыі. Аднак, як вы разумееце, былых настаўнікаў, як і былых партсакратароў,
не бывае. І гэтая акалічнасць сыграла, безумоўна, станоўчую ролю ў лёсе абрада. Валянціна Адамаўна менавіта той чалавек, хто паспрыяў уключэнню міхайлаўскай свячы ў спіс нематэрыяльнай спадчыны Беларусі. Яна адна з першых сабрала ўсе звесткі пра абрад, запісала ўспаміны носьбітаў, надрукавалася ў газетах і выступила по центральному телебачению. Когда я впервые побывала, я сказала директору школы, как историк, я иду записать полностью этот обряд. Ну и пришла я к Марии Ивановне Павловец. Как побыла у нее, я все буквально записала. Пришла. Ну и от ее переносили к другому, там, Сергею Николаевичу Илюшонку. Но меня-то туда не приглашали. А женщины говорят, Адамовна, пошли, запишешь все до конца. Увогуле, Валентина Адамовна – чалавек з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй. У яе асабістых архівах безліч узнагарод, грамат, падзяк і медалёў. А прыватная бібліятэка налічвае дзясяткі шматтомных кніжных збораў. Проста мара букініста. Але нават не гэта галоўнае. Галоўнае, што Валентина Адамовна адкрыла для нас сапраўдную дэтэктыўную гісторыю, якая напрамую звязана з іконай архістратига Михаила. Она где-то, может, 18 века, потому что в 19-м она в церкви была. А церковь была у нас на кладбище. Там осталась и теперь капличка еще. Вось гэтыя могілкі, дзе стаяла тая самая Пакроўская царква. У Вяляцічах гэтае месца называюць манастырок. Справа ў тым, што гадоў 500 таму падчас татарскіх набегаў у гэтай мясціны з'явіліся праваслаўныя манахі з Кіева. З сабою яны прынеслі, як сёння бы сказалі, рэпрадукцыю старажытнай візантыйскай цудадзейнай іконы Божай Маці. На высокім месцы сярод балот манахі ўзвялі драўляную царкву, а потым і манастыр. Побач з манастыром хавалі святароў і манахаў, такім чынам з'явіліся могілкі, а пасля пачалі хаваць і простых жыхароў Вяляціч. На жаль, праваслаўны манастыр не перажыў Рэч Паспалітую і зачыніўся ў 1706 годзе, а вось Пакроўская царква дзейнічала яшчэ 2,5 стагоддзі. У 20-х гадах 20-го стагоддзя камуністы разбурылі храм. Сёння на гэтым месцы яшчэ засталіся камяні ад старога фундаменту і невялікая каплічка. Аднак на гэтым гісторыя не заканчваецца. Там были иконы, много икон было. Эти иконы, которые и у нас теперь, которая вот главная у нашей церкви, Пресвятая Богородица, это самая главная икона. И этих на каждый поселок раздали по иконе. Каждому 12 поселков было, и каждому раздали. И неизвестные они сохранились, где или нет. А на нашем поселку сохранили. Вядома, што падчас вайны людзі хавалі гэтыя абразы на гарышчах, нават у вадзе мясцовых рэк, або закопвалі ў зямлю. Такім чынам захавалася не толькі міхайлаўская ікона, але і вялячыцкая іконнай Маці Божай. Але і гэта яшчэ не ўсё. Аказваецца, захавалася яшчэ адна трэцяя ікона з Пакроўскай царквы – Юр'еўская. На ёй друкаваная выява Георгія Пераможца. Пераносілі абраз на Юр'я з 5 на 6 мая. І пераносілі з хаты ў хату таксама на год толькі ў межах аднаго пасёлка – 10-го. Ён знаходзіцца за ракой. Цікава, што за раку свечы пераносіць нельга.
считает, что вода забирает энергию и прочее просьбы людей вот за энергетические способности воды. Мы знайшлі хату апошняй гаспадыні юр'еўскай іконы Марыі Емельяновны Лукашык. Дарэчы, пераносілі абраз, або, як тут кажуць, свячу, да 1991 года. Потым абрад спыніўся і больш ніколі ўжо не аднаўляўся. На жаль, родныя Марыі Емельяновны катэгарычна заявілі, што іконы ў іх няма. Усе нашы намаганні ў пошуках старых вялячыцкіх ікон маглі скончыцца правалам, калі б раптам не з'явілася вось гэтая цудоўная жанчынка. Гэта ж веснавое Юр'я ёсць, 5 числа, 5 мая. Во, 5 мая вечарам гэта зношвалі, хто яйцо, хто мукі і грошы там, не знаю, пасколькі клалі. Усе. Потом 6 ўжо ішлі за стол, ужо у каго лежала ікона, гэта каго была юр'еўская, і потом нясуць, хто хоча браць, к другому соседу. І нясуць уперадзе ікону і пелі царкоўныя песні. І потом прыносілі ў другую хату, і там тоже іх угашчалі ўжо. І там тоже пелі, спевали песни, ну уже и разные спевали уже. Но я не помню, батюшка присутствовал, не привозили. А теперь так всегда приглашают, батюшка приезжает, на Михайла. У меня вон ее у доме большая, Николай чудотворец. Но и он и кажет, сотворяя чудо. Ольга Сергеевна, вы падарунак лёсу. Вось так, падчас простай размовы высветлілася, што мы, можа быць, знайшлі яшчэ адну 4-ю вялячыцкую ікону з 12. Гэта проста цуд. Прычым Ольга Сергеевна тут жа пагадзілася нам яе паказаць. А за гэта ёй найвялікшы дзякуй. У мінулым годзе міхайлаўскую свячу для сябе забрала мясцовая жыхарка, настаўніца Алла Александровна Зуёнак. Увесь гэты час ікона займала пачэснае месца ў яе кватэры, і вось зараз настаў той самы адказны момант, калі архангела Міхаіла трэба перадаць другой сям'і. На гэты раз яго забярэ Ніна Кузьмінічна Коба з дачкой Тацянай Сергеевнай. Сёння у Вялядзічах засталося, можа, чалавек 5-6, якія заўсёды згаджаюцца ўзяць ікону да сябе. А вось, напрыклад, пасля вайны тут, на цэнтральнай вуліцы пасёлка, свячу прымалі каля 40 хат. А раньше, у меня хата большая, полная столов было, наверное, штук 5 столов, штук 50 человек. Человек 50 было. Кто вдвоем с хаты идет, кто один. Но чужих никого не было, только кто берет эту икону. В дни житейской грозной битвы, в дни гонения и скорбей возносим мы к Тебе молитвы и просим помощи Твоей. Покрой нас славой неземною, сиянием дивной красоты. Сойди бесшумною стопою с лазурного неба высоты. И властью Богом тебе данной главу змеи ты порзи, и водвори ты мир желаний, любовь святую воскреси. Молитвы? Какие кто знает. Конечно, надо старейшее, чтобы кто-то знал, ну, помолиться, похреститься. А если батюшка, вот наш батюшка ходил, каждый раз, и он уже тут 10 и более годов, он каждый раз ходил и молился, вот батюшка придет, помолится, почитая записку тут, а потом у церкви. Однажды было так, что не приехала батюшка, хозяйка просто читала у
У меня молитвенник был, обращение к отцу Михаилу. Она почитала за здравие, список нас почитала, и все. Многае, што змянілася ў абрадзе. Па-першае, час, а па-другое, выраб свечак. Раней усё дзеянне пачыналася 20 лістапада, а працягвалася 21-га. Дык вось 20 лістапада увечары жанчыны збіраліся разам у адной хаце і рабілі з натуральнага пчалінага воску 3 свячы. Сёння свечы купляюць у царкве. Раньше ж свечи, крутили, сукали. 3 свечи. И вот таких больших сделают с воска. Купляли воск. 3 свечи надо вот таких толстые с руку. Толстые вот такие, 3. Одна в церкви, одна этому хозяину, что берет свечу, и что хозяин остается. И кто передает эту икону. Я еще раз хочу сказать большое спасибо, наверное, всем присутствующим, потому что благодаря всем вам я приняла такое решение взять икону Святого Архангела Михаила в свой дом, свою квартиру, свое жилище. Благодаря этой иконе, да, вот действительно тяжелые, как и для меня, так и для всех остальных, но однако благодаря тому, что икона была в нашем доме, это как-то помогало сосредоточиться, саккумулировать свои силы, то есть свою жизнь построить таким образом, чтобы все у меня получилось, как я планирую. Напишем записку, список, кто берет, у кого икона этого, а потом кто берет. И надо нести в церковь. А если церкви нема, это теперь стала церковь, а раньше же не было у нас. Ну, может, кто возил. У нас Зоричи тут, это тоже уже после войны. Может, у Бориса возили. И надо занести список, чтобы почитал батюшка. Ніна Кузьмінічна Коба мае на ўвазе запіску «За здароўе» або, як кажуць па-царкоўнаму, «За здравие». Такія запіскі і 2 вялікія свячы захоўвае да гэтага дня Валянціна Адамаўна Вайтовіч, таму што брала міхалаўскую свячу да сябе 2 разы – у 2012 і ў 2017. Написан уже список, ему дадут у церковь, но если он не будет там службы вести, значит, тут дадут ему список, и он с этим списком должен читать за здравие. В церкви 3, и в доме 3, и переносят 3. Обратите внимание, жито. Жито – это жизнь. Можно и пшеницу, у пшеницу ставить свечку. Это на жизнь. А вот когда человек умирает, свечку обязательно в крупу. Так вот, эта свечка, когда я первый раз принимала, сколько у меня сидят, столько свеча горит. Так змены закранулі і прыгатаванне традыцыйных страў. Раней, за савецкім часам, і да яго, гаспадыня, у хаце якой увесь год стаяла міхайлаўская ікона, абавязкова гатавала 3 стравы. Гэта куця, пярлоўка з малаком, крупеня, пярлоўка з мясом, і юшка. Юшку гатуюць з рыбы ці грибов. А раньше, знаете, не было чего поставить на столы, да хоть крупеню, юшку поставить, что поядут. Голодные люди были.
И когда выносят икону, понимаете, как с родным человеком, как-то вот ощущение какой-то пустоты, тяжести становится, как чего-то не хватает. Да таго ж змены адбыліся ў абрадзе, калі 20 гадоў таму у Вяляцічах з'явілася новая царква. Прыкладна ў той жа час жанчыны пачалі запрашаць праваслаўнага святара для правядзення малебну падчас провадаў і сустрэчы свячы. Акрамя таго, па ініцыятыве бацюшкі ў абрадзе з'явіўся крыж. А оттуда несе хозяин. Мужчина должен, а женщина несе поднос. На подносе бутылка вина, булка хлеба и свечка с зерном. Или жито, или пшеница. Ну, давай ты делай, а мы будем держать. Так, раз. О. И три. И три. Разки. Три раза. Вось калі запытацца, што такое свяча, навошта гэта робіцца, ну і для чаго? Адказ складаны. Свечныя абрады вельмі старажытныя. Усё пачалося са згуртавання аднаго рода вакол свяшчэннага агню, яшчэ да хрысціянства. Некаторыя даследчыкі так і сцвярджаюць, што свечкі, якія знаходзяцца пры іконах, з'яўляюцца хрысціянізіраваным рэліктам культа радавога агню, хатняга агменю. Агонь аброчнай свячы гуртаваў сям'ю або паселішча. А вось этнографы 19 стагоддзя пішуць наступную рэч. Свяча – гэта як бы вобраз, дух памерлага продка. Яго шанаваў увесь род. Лічылася, што паміж жывымі і мёртвымі адной сям'і існавала прамая сувязь. Першыя шанавалі другіх, а другія дапамагалі першым. Готовится серьезно. Обычно ремонт даже делают. При встрече от калитки, а если далеко, так один ковер, а на крыльце второй ковер, принимают торжественно икону. Все, кто знает. Отче наш, и жизнь на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе, так и на земле. Хлеб наш насущный, дай нам здесь, и остави нам долги наши, как мы оставляем должником нашим. И не уведи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Ну, все, садимся. Давайте, гости дорогие, садитесь. Так, дорогие мои соседи, прихожане, гости, я очень рада, что ко мне пришла такая благодать. Это очень благодать. Я очень довольно рада, что вы собрались все и пришли ко мне, чтобы продолжалась эта наша традиция. Я не знаю, вот благодать. Вот кажется благодать. Устанешь, икона стоит. Сёння абрад перанос міхайлаўскай свячы ў аграгарадку Вялятічы перажывае чарговы, так сказаць, рэнесанс.
Зараз носьбіты свячы заклапочаныя яе будучняй. Гавораць, што ікону возьмуць на рэстаўрацыю. Але хто далей будзе пераносіць ікону? Хто будзе яе браць? А галоўнае, хто будзе далей маліцца за архангела Михаила? Отче наш, иже еси на небеси, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, як уже и на небеси, и на земле, хлеб наш насущный, дай же нам днесь и остави, як уже мы оставляем должником нашим, и не уведи нас во искушение, но избави нас от лукавого, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господи, помилуй и спаси нас. Святый Архин Михаил, Пресвятая Богородица, спаси нас и сохрани.